Олеся Бажар, продавщица из маленького белорусского городка Лельчицы Гомельской области, бросила делать минет дальнобойщику Василию Колпикову в кабине его КамАЗа на Дмитриевском шоссе и, несмотря на неполученные за услуги 1500 рублей, 500 сверхтарифа за без резинки, пошла на зов Ибрахима. Гэта радкі з рамана Олега Радзінскага «Агафонкін і время». Я не ведаю гэтага аўтара, не чытала і не збіраюся, але у гэтых радках уся соль, усё стаўленне расійскіх аўтараў да Беларусі, прычым яшчэ з часоў Някрасава і Лермонтова. Не верыце? З вами Наста Суханосік у перадачы «Смаленне віпрука». Сёння пра вобраз Беларусі і беларусаў у расійскай літаратуры. Разбярэмся, як рускія, у тым ліку хорошыя, прысвяшчоныя рускія, бачаць нас. Ці бачаць Беларусь без нас. Напрыклад. Пагналі. З чаго пачынаецца расійская літаратура? З Фанвізіна, напэўна, які напісаў Недрасель. У школе мы ж гэта чыталі. Дык вось, Беларусі ў творах Фанвізіна няма. Затое сам аўтар не проста бываў у Беларусі, але і атрымаў падарунак за верную службу некалькі вёсак з сотнямі сялянаў. А калі грошай не стала, здаваў іх у арэнду і вёскі, і людзей рабоў. Харошы чалавек. Іншым рабаўласнікам быў не літаратар, а расійскі алігарх князь Пацёмкін. Той меў у Беларусі 70 000 крыпасных, але расійскі пісьменнік, класік гістарычнай прозы Валентин Пикуль пісаў пра яго так. Потёмкин наловчился запускать руку в казенные деньги, но никогда не обирал своих крепостных. Потёмкинские крестьяне были зажиточны, посевы ржи и льна в его владениях постоянно увеличивались. Если на каком дворе не было скота, Потёмкин снабжал скотиной за свой счет. Хороший человек! Казнакрат, конечно, але рабоў сваіх любіў. І гэта ўжо погляд з 20-го стагоддзя на падзеі 200-гадовай даўніны. Апраўданне каланіялізма і жывадзёрства. І адвакатам тут выступае Валентин Пикуль, аўтар бестселераў «Цусіма» і «Порт-Артур». Магчыма, гэтыя раманы стаялі на паліцах вашых бацькоў. Але вернемся ў 19 стагоддзе. У 1830-х годах выйшлі запіскі кавалерыст-дзевіцы Надзеі Дуравай. Пра часы Напалеонаўскай вайны, калі Надзея стала кавалерыстам і служыла ў расійскай арміі, а служыла ў гродзенскім уланскім палку. Гародню яна апісвае як заездную карчму. З цікавага тут толькі уланы і юнкера. Можна зразумець дзеўку, правда? А вось описание краю. Какая голодная страна эта Литва! Жители так бедны, бледны, тощи и запуганы, что без сожаления нельзя смотреть на них. Глинистая земля, усеянная камнями, хлеб так черен, как уголь, и сверху этого смешан с чем-то колючим. Невозможно есть его. По крайней мере, я не могу съесть ни одного куска. Але самае цікавае – гэта апісанне жанчыны, у якой Дурава спынілася на постой. Злая баба, лицо ее подернулось злобою и ненавистью. Со всеми проклятиями налила она молока в миску, вырвала у меня из рук фуражку, рассыпала весь мой картофель по полу, но тотчас кинулась подбирать. То бок, Надзея Дурава не можа зразумець, чаму мясцовая жанчына ёй не рада, чаму не хоча яе прымаць. Не разумее, што яна тут акупант, просто злая баба. Яшчэ адзін расійскі літаратар, які служыў у гродзенскім гусарскім палку, Михаил Лермонтов. Ніякіх геройстваў тут не было. Маладыя гусары шмат пілі, гралі ў карты, а неяк занач Лермонтов прайграў 800 рублёў. Шалёныя грошы. Затое Михаил Юрьевич натхніўся на поэму «Литвинка». Желая защищать свои права, дрожит за вольность гордая Литва. И клювы хищных птиц, и зуб волков скользят уж по костям ее сынов. То бок, глядите, гэта той самый злой чечен ползет на берег, точит свой кинжал, только перанесены на іншы край імперыі. Той самы каланіяльны месседж. Але галоўнае нават не гэта, а тое, што пасля мы чытаем. Лермонтова любят в маленьких городках Беларуси.
И есть не менее 30 населенных пунктов, где названы улицы в честь поэта. Зашибись просто. Ванитовать хочется. Бывал у Беларуси и Пушкин. Один раз проездом у Бессарабію, іншы раз у Магілёве таксама проездом. І тут бяда. Александр Сергеевич чытаў вершы на цэнтральнай плошчы, чапляўся да жанчын, але ніхто яго тут не ведаў. Вот что пишут пушкинисты. Чопорный Могилев, находящийся к тому времени чуть больше 20 лет под управлением российской короны, не замечал любимца салонов Санкт-Петербурга, хотя Александр Сергеевич пытался привлечь к себе внимание. Урэшце яго пазналі. Браты по розуму, российские офицеры, зацягнули до сябе и поили до 4 раніцы. Вось і ўся Беларусь Пушкина. Нафига у кожным нашым горадзе, у тым ліку у маёй гародні, ёсць вуліцы імя гэтага чалавека? Я шчыра не разумею. Калі вы разумееце, напишите в каментарях. Бываў у нас і Александр Грыбаедаў. Служыў у Берасці ў 1810-х годах. Прычым, гэта яшчэ стары барочны горад. Тут яшчэ не збудаваная расійская крэпасць, якая знішчыла сярэднявечныя храмы і камяніцы. Але Грыбоедову не подобается. А Брест, литовский, вероятно, нет хуже местечка на взгляд, но и там пожилось. Наше шчырае спачуванне. Але ў Берасці, канешне ж, ёсць вуліца Грыбоедова. А яшчэ вуліца Решетникова. Нейкі Фёдор Решетников жыў у Берасці ў 1860-х і напісаў тут 3-ю частку свайго рамана Глумавы. А яшчэ апісаў мясцовае жыццё ў камедыі «Прагрэс в уездном горадзе». Цікава, колькі берасцейцаў чытала раман Глумавы? Можа, вы чыталі? Ці, можа, акурат збіраецесь? Заўважце, для расійскіх класікаў беларускія гарады – гэта проста пункты на мапе. Мясцовыя людзі, абслугоўваючы персанал. Шинкары, сапожнікі. Цікавыя для іх толькі такія самыя панаехаўшыя рускія, з якімі хоць ёсць пра што пагаварыць, і ўсё. Хаця ёсць выключэнне. Мікалай Некрасаў у 1864 годзе у вершы «Жалезная дорога» пакінуў нам апісанне беларуса. Слухайте и кайфуйте. Ты уж не маленький, волосом рус, видишь, стоит, изможден лихорадкою высокорослый, больной белорус. Губы бескровные, веки упавшие, язвы на тощих руках, вечно в воде по колено стоявшие, ноги опухли, колтун в волосах. Я мою грудь, что на заступ старательный изо дня в день налегала весь век. Ты приглядись к нему, Ваня, внимательно. Трудно свой хлеб добывал человек. Не разогнул свою спину горбатую, он и теперь еще тупо молчит и механически, ржавой лопатою, мерзлую землю долбит. Ну як? Падабаецца? А гэта той самы Некрасаў, які піў за здароўе Муравьёва-вешальніка и писал ему оды. Бокал заздравный, поднимая, еще раз выпить нам пора, здоровья миротворца края, так много шлет ему. Ура! Нагадаю, что и вуліца Некрасова ёсць і не ў кожным беларускім горадзе. Яшчэ адзін хороший чалавек, хороший русский. Нагадаем, што калі вы лічыце нашу працу вартай, давайте рабіць разам. Усе спасылкі для донатаў пад гэтым відэа. Таксама не забывайце пра падабайку і падпіску на наш канал, калі вам гэта бяспечна. Дзякуй і пагналі! Слухайте, ну, можа, я тут атручваю вас русафобіяй. Не можа ўсё быць так адназначна, праўда? Праўда. Першымі пісучымі расіянамі, якія звярнулі ўвагу на тое, што ў Беларусі ёсць беларусы, і гэта не проста гарбатая спіна, калтун у валасах, былі Чарнышэўскі і Бялінскі. Яны пісалі пра асобнае беларускае наречие, песні і ўсё такое. Прадказальна, што гэта празаходняя публіка, тагачасныя апазіцыянеры. І тут нечаканы паварот. Тургенеў, той самы, які цягаўся з ружом па балотах, а мы ў школе чыталі пра ўсё гэта. У яго ёсць нарыс «Поездка в Полесье», і там знаходзім апісанне беларуса паляўнічага Ягора.
Он считался лучшим охотником во всем уезде. Все места, верст на 50 кругом, он исходил вдоль и поперек. Егор слыл за человека правдивого и за молчальника. Он не любил говорить и никогда не преувеличивал числа найденной им дичи. Черта редкая в охотнике. Во всех движениях Егора замечалась какая-то скромная важность. Именно важность, а не задумчивость. Важность статного оленя. Он на своем веку убил 7 медведей. Последнего Егор убил накануне моего приезда. Когда Кондрат привел меня к нему, я застал его на задворке. Присевши на корточки перед громадным зверем, он вырезывал из него сало коротким и тупым ножом. «Какого же ты молодца завалил!» – заметил я. Егор поднял голову и посмотрел сперва на меня, а потом на пришедшую со мной собаку. Егор не пил вина. Быў усмешлівы, спакойны, маўклівы. Мядзведзя ён доўга высочваў, шмат дзён, а толькі пасля страляў, бо куля ў яго была адна. І вось гэты вобраз сапраўды цікавы. Беларус маўклівы забойца, які кроіць забітага ім мядзведзя кароткім тупым ножом. Ну, кайф. Зрэшты, мала хто заходзіў так глыбока, як Тургенеў. Купрын на беларускім матэрыяле напісаў сваю Алесю. Гэта тыповы каланіяльны твор пра мілую дзікарку з глухіх палескіх балотаў. Ну а класічны канон, як трэба пісаць пра Беларусь, запачаткаваў Леў Талстой. Вайна і мір. Там у яго і Нёман, Бярэзіна, Орша, Віцебск, Астроўна, Салтанаўка, але Беларусь яму не цікавая. Цікавы баявыя дзеянні. Отечественная война с Наполеоном. Наш край – гэта тупо плацдарм, рэкі і населеныя пункты, харчовая і матэрыяльная база для расійскай арміі. Гэта сцэна, дзе граюць зусім іншыя акторы. Беларусь без беларусаў. І вось акурат гэты канон датычна нашай радзімы стане мэйнстрымам у расійскай літаратуры 20-го стагоддзя. Але пра гэта мы пагаворым у наступнай серыі. Там жа пачытаем і сучасных расійскіх аўтараў. Дачакайцеся, калі ласка. А пакуль напішыце ў каментарах, ці патрэбныя нам у Беларусі вуліцы Грыбаедавых, Талстовых, Пушкіных, Калатушкіных. Добра, напішыце. А на сёння ўсё. Чытайце, глядзіце, абмяркоўвайце сваё. Убачымся і пакуль-пакуль.